Добрый вечер, друзья. Это «Горячие комментарии». И с вами я, Екатерина Иерусалимская. Поддержите, пожалуйста, нашу работу лайком. Это помогает нам показываться большему числу зрителей. Поддержать нас можно также с помощью QR-кода, который вы видите сейчас на своих экранах. Напоминаю про чат эфира, где также можно задавать вопросы нашим гостям. Я по возможности отслеживаю их и зачитываю. Ну и самое время перейти к обсуждению темы. Завершился прием кандидатов на выборы в Координационный совет. И уже на старте кампании вокруг него возникают новые споры. Избирательная комиссия получила документы от 6 избирательных субъектов. Голосование должно пройти с 11 по 17 мая. Однако в кампании почти нет новых громких фигур. В частности, участвовать отказался Виктор Бабарико. Его команда заявила, что пыталась перенести выборы на осень, чтобы лучше подготовить предложение по реформе Совета. Но эту версию резко оспорил глава Народного антикризисного управления Павел Латушко. Он говорит, что о попытках переноса слышит впервые и называет такое заявление удивительным. По словам политика, те, кто не участвует в выборах, обычно просто уходят с политической сцены. На этом фоне все чаще звучит вопрос, насколько вообще востребован сегодня Координационный совет и способен ли он стать реальным политическим институтом, а не площадкой для внутренних споров. Об этом прямо сейчас поговорим с главой движения «За свободу» Юрием Губаревичем. Юрий, здравствуйте. Добрый день. Вот давайте, наверное, с такой свежей новости начнем. От участия в выборах отказались два потенциально сильных списка. Это блок Прокопьев-Егоров и оргкомитет партии Виктора Бабарико «Разом». Как вы оцениваете это решение? Насколько это сужает аудиторию людей, которые могли бы заинтересоваться выборами в КС? Если вспомнить 2020 год, за Бабарико достаточно много людей хотело голосовать. Так, конечно, можно узгадывать и 20-й год, можно узгадывать и 15-й год, и 10-й. Заўсёды былі пэўныя палітычныя лідары, кандыдаты ў прэзідэнты, за якіх шмат людзей хацела галасаваць. Но палітыка такая справа, калі ты не ўдзельнічаеш у ёй кожны дзень, калі ты кожны дзень не выходзіш на это спаборніцтва, не даказваеш, што ты лепшы, но пра цябе насамрэч забываюць. І якраз такі выбары в Координацыйную раду это была цудоўная магчымасць для палітыкаў 2020 года праверыць свой актуальны электаральны рэйтынг. Так, конечно, мы разумеем, што прымаюць удзел у выбарах толькі самыя актыўныя беларусы, якія не баяцца патрапіць пад магчымы пераслед, але гэта і ёсць касцяк дэмакратычнага поля. І гэтыя людзі вырашаюць на выбарах Координацыйную раду перыядычна раз на 2 гады, якой з палітычных пазіцыяў альбо фігураў яны аддаюць перавагу. Таму тут страта хутчэй для тых палітыкаў, якія адмовіліся ад удзелу, а не для Координацыйнай рады. Но, Юрий, справедливости ради нужно напомнить, да, что Бабарико не так давно освободился, поэтому, возможно, его предложение о переносе выборов на осень имеет смысл. Даже вот Владимир Мацкевич сегодня похожую историю предложил. Ну, па-першае, выбары на то і ёсць перыядычныя і прадказальныя ў дэмакратычных краінах, таму што яны праходзяць з пэўным інтэрвалам, а не падбудоўваюцца пад нейкую асобную палітычную сілу альбо палітычную фігуру. І это зразумелая сістэма для ўсіх, дзе, ну, можа быць, акрамя Беларусі, дзе ўсё зусім па-іншаму, нельга выбары прывязваць да жаданняў ці нежаданняў нейкіх асобных палітыкаў альбо партый. Час, каб падрыхтавацца быў, так, Виктор Бабарико знаходзіўся ў турме, але ўжо, дзякуй Богу, вызвалены напрыканцы мінулага года, меў час, каб зразумець, якая сёння сітуацыя, якая павестка, чым яна адрозніваецца ад 2020 года. Но больш за тое, весь гэты час былі людзі, якія прадстаўляліся сябрамі каманды Виктора Бабарыкі і мелі магчымасць каардынаваць дзейнасць той палітычнай структуры, пра стварэнне якой было заявлена у 2020 годзе. Таму все мусіла быць гатова да выхада Виктора Бабарыкі. Я не разумею, якія тут могуць быць яшчэ причины, каб за такі час не прыняць рашэнне аб удзеле.
Но вообще складывается впечатление, что многие известные политики, активисты сегодня не особо спешат идти в Координационный совет. И вот как вы думаете, с чем это связано? Не берем во внимание, что не было времени подготовиться. Ну, вядомыя палітыкі, можа быць, па тэрміналогіі пройдземся, каб быць вядомым палітыкам, трэба мець за сабой нейкую выразную падтрымку. У нармальных дэмакратычных краінах это адбываецца праз выбары, і так, калі ты атрымліваеш месца ў парламенце, ты можаш называць себя вядомым палітыкам. А у нас за 30 гадоў, хутчэй за ўсё, гэта былі альбо палітычныя аглядальнікі, альбо палітычныя блогеры, якія маглі выступаць на у нейкіх мас-медыа, альбо на сваіх інфармацыйных каналах, але вось гэтага тэсту, праверкі на тое, ці насамрэч яны прадстаўляюць чыісьці інтарэсы, акрамя падпісчыкаў свайго Ютуба ці Тіктока, беларусы ніколі не мелі. Выбары ў каардынацыйную раду якраз такі расстаўляюць кропкі над і я думаю, што шмат у кого ёсць баязнь перайсці з аднаго стану ў другі, бо вельмі зручна даваць каментары, вельмі зручна казаць, што з'яўляешся палітыкам, але пры гэтым не ўдзельнічаць у выбары, бо можна на выбарах не толькі выйграць, але і прайграць, і на гэтым палітычная кар'ера можа і закончыцца. Таму хутчэй за ўсё сапраўдную матывацыю трэба шукаць менавіта вось у гэтым поле. Вот, кстати, да, я соглашусь с вами. Есть такие, как Павел Усов или, я не знаю, Валерий Ковалевский, которые очень активно любят критиковать работу офиса Тихановской, работу КС, но сами почему-то не пытаются идти в Координационный совет, подаваться на выборы, чтобы как-то изнутри менять эту систему, а возможности, в принципе, имеются. Но если сами политики не особо стремятся участвовать в выборах, то откуда тогда должна появиться заинтересованность у обычных белорусов, чтобы вот как-то участвовать в политической жизни КС, участвовать в выборах? Бачыце, это ж наступствы 30 гадоў, уже нават больш кіравання лукашэнкаўскага рэжыма, калі беларусаў просто адвучылі ад таго, што уладу можна абіраць на выбарах. Ну, в дадзенай сітуацыі сваіх прадстаўнікоў можна абіраць на выбарах. Ніколі такога не было. Это ўжо цэлыя пакаленні прайшлі праз тое, што улада, она нейкая ёсць, она незменная, она монополизовала права казаць ад твайго імя. Беларускія палітыкі, вот ізноў, як мы іх так назвалі, хутчэй это палітычныя блогеры, таксама гавораць, што яны могуць прадстаўляць кагосьці, чагосьці імя абвяшчаюць свае ідэі, но насамрэч не хочуць ісці на эту праверку. Таму, конечно, каб все это змянілася, павінна прайсці шмат часу, і я баюсь, што нават першыя выбары ў сапраўдны парламент дэмакратычны Беларусі, калі які будзе мець рэальную ўладу, мы таксама сутыкнёмся з велізарнай колькасцю праблемаў, з неразуменнем ролі парламента як з боку выбарцаў, так і з боку тых людзей, якія будуць прэтэндаваць на месцы ў гэтым парламенце. І тым і важна каардынацыйная рада, што зараз, покуль яшчэ мы рыхтуемся да змены рэжыма, покуль мы робім все магчымае, каб эта змена адбылася як мага хутчэй, мы маем каардынацыйную раду, дзе можна адкатваць гэтыя механізмы, дзе можна разумець, што такое выбары, што павінны рабіць прадстаўнікі выбарцаў, за якіх яны прагаласавалі, як яны павінны справаздачыцца перад выбарцамі. Это все трэба закладаць і просто прывучаць наш народ до того, як функцыянуе дэмакратычная сістэма. Ну и все же в этом году подано всего 6 избирательных списков. Не слишком ли мало? Не приведет ли это в итоге к тому, что Координационного совета в итоге не будет вообще? Потому что с каждым годом все меньше и меньше людей, которые участвуют в этих выборах. Як кажуць, яшчэ не вечар, бо заявы на рэгістрацыю спісаў прымаюцца да канца сённяшняга дня. Я думаю, што мы некалькі назваў дакладна павінны пачуць. Но нават з тых, хто ўжо падаў, гэта сумарная колькасць удзельнікаў гэтых спісаў парадка 120 чалавек. Это 1,5 разы больш, чым месцаў у каардынацыйнай радзе, таму натуральна, што будзе пэўная канкурэнцыя і па выніках выбараў каардынацыйная рада будзе сфармавана. І так, канешне, тут, як і ў любой краіне, паглядзім на нашых суседзяў. Вельмі шмат партый паўставала у 90-е, пра якія зараз ніхто не памятае, нават калі гаворым пра суседзяў тых жа украінцаў, літоўцаў, можа быць, яны не памятаюць, што там былі пэўныя лідары, пэўныя структуры. Все меняется, все, і
падпарадкавана аднаму закону у палітычным жыцці. Калі ты актыўны, калі ты ўдзельнічаеш, ты існуеш. Як толькі ты спыніўся, ўзяў адпачынак, адышоў ў старонку, пра цябе імгненна забываюць. Таму перакананы, што тыя, хто хочуць быць у палітычным жыцці Беларусі, хто хоча ўплываць на працэсы, ну, прынамсі, унутры дэмакратычных сілаў, яны ідуць на выбары ў каардынацыйную раду. Але каардынацыйная рада – это ўплыў не толькі унутры, это ўплыў на вонкі, это рэальны прадстаўнічы орган. Ось літаральна сёння я знаходжуся ў Страсбурге на паседжанні кангрэса рэгіянальных і мясцовых уладаў, дзе мы сустракаемся з дэлегацыямі розных краінаў. Так, это мясцовая ўлада, але это та ўлада, якая фактычна прымае беларусаў у Польшы, у Літве, у іншых краінах Еўразвяза, краінах Савета Европы, і ад якой вельмі шмат залежыць, наколькі нашы людзі змогуць адаптавацца да жыцця у чужых краінах, наколькі яны хутка пройдуць працэсы легалізацыі. І мы, як прадстаўнікі каардынацыйнай рады, уздымаем это пытанне. І это толькі адзін, напэўна, з дзесяткаў накірункаў, дзе каардынацыйная рада актыўна працуе на міжнародным узроўні. Но работа КС в последние годы сопровождалась рядом громких историй. Из Совета уходили отдельные делегаты. До сих пор остается много вопросов по поводу исчезновения спикерки КС, бывшей спикерки КС Анжелики Мельниковой. Удалось ли вообще после этих событий сделать какие-то выводы, что-то изменить внутри КС? Не знаю, рассматривается ли вопрос использования полиграфа для проверки сотрудников, как вот предлагала фракция «Воля». Ну, ведаеце, скандалаў і канфліктаў няма толькі на могілках і ў беларускай палаце прадстаўнікоў, якая таксама себя імкнецца называць парламентам, але там все ціха, спакойна, ніякіх спрэчак, все падпарадкавана волі аднаго чалавека. На то і ёсць каардынацыйная рада дэмакратычным органам, каб прысутнічалі розныя меркаванні і часамі скрыла. Это абсалютна нармальны працэс, абсалютна нармальны. Тое, што увагу каардынацыйная рада прыцягвае з боку прадстаўнікоў спецслужбаў рэжыма, таксама відавочна, бо для іх это тая альтэрнатыва, якая пагражае існаванню самого рэжыма, якая адбірае ягоную жыццёвую прастору і не толькі на міжнародных накірунках, але якая з'яўляецца рэальным прадстаўніцтвам беларусаў. Таму відавочна, што адбываюцца правакацыі, відавочна, што адбываюцца і будуць адбывацца спробы вербоўкі. До конца не зразумела, што з Анжелікай Мельнікавай, бо з гэтай інфармацыйнай ўкіды яны больш ні з чым не былі падмацаваныя. Но нават калі дзесьці яе там атрымалася завербаваць, альбо, можа быць, і горшы варыянт, што ўвогуле яе зараз няма на гэтым свеце, то за гэтым стаяць выключна беларускія спецслужбы. І каардынацыйная рада не выпадкова абрана для іх мэтай атакаў, бо каардынацыйная рада, это, як я уже и казал, ёсць пагроза рэжыму Лукашэнкі. У нас здесь вопрос есть в чате от нашего постоянного зрителя. Ці ёсць цяпер бачанне таго, чым мусіць займацца КР, бо выглядае так, што некаторыя людзі лічаць КР выканаўчым органам і спадзяюцца атрымаць нейкія рычагі ўплыву, а працы над нейкімі праектамі няма. Так, конечно, тут это ізноў-таки з'яўляецца часткай палітычнай культуры альбо палітычнай адукацыі, бо не ўсе тыя, хто зараз прыходзяць палітыку, яны разумеюць, як працуюць выбарныя, прадстаўнічыя менавіта органы. Выканаўчай структурай можна умоўна такі назваць аб'яднаны пераходны кабінет. Чаму умоўна? Таму што ён, конечно же, не мае ўсёй паўнаты паўнамоцтваў, не мае рэальнага бюджэта, за кошт якога ён мог бы працаваць на карысць беларусаў альбо падаткаплатнікаў. У нас хутчэй это все такія правобразы з дэмакратычных сістэмаў, якія будуць у новай Беларусі. Але каардынацыйная рада мае каштоўнасць як орган, які можа навязваць міжнародныя кантакты і прадстаўляць інтарэсы. Нават можна взять любыя элементарныя рэчы, там легалізацыю, альбо магчымасць для беларусаў атрымліваць міжнародны прытулак, атрымліваць права на працу, як толькі яны пераязджаюць. Альбо, калі мы гаворым пра беларусаў, якія застаюцца ў краіне, то ўсё ж такі дачакацца нарэшце змены рэжыму Лукашэнкі, сыходу этого чалавека. І тут каардынацыйная рада дзейнічае ў інтарэсах Беларусі. Таму што, паглядзіце нават вынікі нашай фракцыі. Я прадстаўляю фракцию команда Павла Латушки и «Рух за свободу».
менавіта мы ініцыявалі працэс разгляду злачынстваў Лукашэнкі ў міжнародных судовых інстанцыях, і зараз гэтыя працэсы паскорыліся. Ужо хутка можна будзе чакаць, напэўна, і ордэра на арышт. Спадзяёмся, што ў гэтым накірунку атрымаецца добра працаваць і ў новым скліканні. Таксама розныя іншыя пытанні, звязаныя з беларусамі ўнутры краіны, якія хацелі бы, каб рэжым змяніўся, і мы працуем дзеля гэтага. Асноўныя накірункі нашай праграмы — гэта ціск праз санкцыі, ціск праз тое, каб абмяжоўваць магчымасці для існавання рэжыма, і таксама адказнасць. Адказнасць — гэта тое, што я ўжо сказаў. Шмат вельмі было зроблена, каб беларусы проста перагарнулі старонку. Трэба за свае дзеянні рэжыму адказваць. Но все же бытует мнение, что все-таки КС работает больше для белорусов за границей, а не для белорусов внутри страны. Нужна ли какая-то реформа Координационному совету, чтобы как-то это изменить и больше влиять на какие-то внутренние истории? Все, што залежыць ад Координацыйнай рады ў плане працы для інтарэсаў беларусаў унутры краіны, мы робім. Сітуацыя магла ж быць і значна горшай. Вось калі ёсць нараканні, што існуюць візавыя праблемы альбо праблемы з мабільнасцю, ну, прабачце, Беларусь, афіцыйная Беларусь, яна саўдзельнік вайны Расіі супраць Украіны. І ў адносінах да нашай краіны, адпаведна грамадзян, маглі бы быць значна горшыя умовы. І тут мы якраз такі з'яўляемся голасам тых беларусаў, якія знаходзяцца унутры краіны і не падтрымліваюць рэжым, не падтрымліваюць яго дзеянні на карысць Крымля ў вайне. І мы гаворым, што трэба аддзяляць рэжым ад звычайных грамадзян. І таму шмат якія рашэнні, якія маглі бы быць негатыўныя ў дачыненні да нашых грамадзян, яны так і не былі прынятыя. І без прадстаўніцтва тут зрабіць мала бы што атрымалася. І чым могуць дапамагчы беларусы, так это сваім удзелам у выбарах у Координацыйную раду. Это бяспечна і для тых, хто за мяжой, і для тых, хто Беларусі. Літаральна 5-10 хвілін часу знайсці за тыдзень, калі будет адбывацца галасаванне, паставіць аплікацыю, прайсці верыфікацыю, выбраць той выбарчы спіс, які для вас бліжэй, націскнуць кнопку, адправіць, і на гэтым все знесці, і все, выбар зроблены. Голос отдадены, и бяспека гарантаваная. Но все же люди просто, наверное, не до конца понимают вот эту практическую роль Координационного совета, зачем он нужен, тем более белорусам внутри страны. Конечно, мы все слышим про то, что идет борьба, чтобы санкции вводились против режима, и Лукашенко там нелегко жилось. Но вот обычному обывателю внутри страны, во-первых, многие беспокоятся о безопасности собственной, да, потому что если голосовать, то какие-то данные будут вводиться, верифицироваться, а во-вторых, практическая роль. Зачем нам КС? Пытанне бяспекі мы ўжо прайшлі на практыкі мінулага выбарчай кампаніі 2024 года, і сістэма показала, што працуе без бояў. Але адкажу на пытанне, навошта КС? Ну, тут ёсць альтэрнатыва. Калі беларусаў, якія ўнутры краіны все задавальняе, у іх ёсць прадстаўнік, які взял на себя такую ролю, это Александр Лукашенко. Ён гаворыць ад іх імя, і ён можа рабіць все, што заўгодна. І калі людзі не заяўляюць, што ім патрэбна альтэрнатыва, што яны не давяраюць этому чалавеку, што яны хацелі бы мець іншых прадстаўнікоў ва ўладзе ў Беларусі, то так, Лукашенко будзе кіраваць вечна. І тут вельмі простое рашэнне. Калі не падтрымліваеце дэмакратычныя сілы, не падтрымліваеце альтэрнатыву, ад вашего імя будзе казаць Александр Григорьевич Лукашенко. Но может это все-таки недоработка демократических сил, раз белорусы так неохотно идут голосовать на выборы, подобные КС? Тут есть велізарны фактор страха. Конечно, мы гэта разумеем. І ёсць змена сітуацыі, бо калі выбары адбываліся ў 2020 годзе, а я нагадаю, што менавіта ў 2020 годзе восень ўжо пасля прэзідэнцкіх выбараў была прапанова надаць дадатковую легітымнасць Координацыйнай радзе, і тады праз тыя ж самыя інструменты платформы «Голас» Паўла Лібера адбылося галасаванне ў падтрымку Координацыйнай рады, і больш за 500 000 чалавек выказалі эту падтрымку.
Ну, параўнайце, это велізарныя лічбы. Зараз сітуацыя мяняецца, удзел беларусаў у актыўным палітычным жыцці зніжаецца праз розныя фактары, і згаданы фактар страха, і стомленасць, няверанасць і гэтак далей. Но самыя актыўныя тыя, хто не баіцца, тыя, хто хочуць наблізіць перамены ў Беларусі, хто хочуць мець сваіх прадстаўнікоў і хто хоча бачыць альтэрнатыву, яны бяруць удзел у выбарах. Что ж, Юрий, спасибо за ваш анализ. Юрий Губаревич, глава движения «За свободу», был у нас на связи. Удачи вам, всего доброго. Дякую, Вельгин. Друзья, ну а если вам понравился этот эфир, поддержите его лайком, комментарием. Напомню, что мы есть на Патреоне, где также можно поддержать нас, просто отсканировав QR-код на экране. Это помогает существовать нашему каналу и делать лучший контент для вас. В 9 вечера не пропустите новый выпуск новостей регионов. Я же с вами прощаюсь. Всем хорошего вечера и живи Беларусь!